Праект «Народная творчасць без межаў» – адзін з пераможцаў праграмы тэрытарыяльнага супрацоўніцтва краін усходняга партнёрства Беларусь-Украіна. Праект накіраваны на захаванне і папулярызацыю элементаў традыцыйнай народнай культуры беларуска-украінскага памежжа. Асноўная яго задача – стварэнне ўмоў для развіцця традыцый рэгіянальнага ткацтва на тэрыторыі Маларыцкага і Ратнаўскага раёнаў. Грант Европейского Союза 98 523 евро. Из них процентов 60 это на реализацию мероприятий на территории Маларыцкого района и процентов 40 на реализацию проектов на территории Ратнаўского района. За кошт еўрапейскага гранта вырабяць 20 касцюмаў для дзіцячага фальклорнага калектыву «Вясковая табла». У Ратнаўскім раёне створаць гурткі традыцыйнага ткацтва. У Маларыцкім палепшаць матэрыяльную базу аматарскіх аб'яднанняў раённага цэнтра народнай творчасці. Мне вельмі прыемна, што трансгранічны праект «Беларусь-Украіна» менавіта па народнай творчасці, па захаванню народнай творчасці, тое, што убачаць нашы суседзі з Украіны, з Ратна на працягу 3 дзён, тут на маларыцкай зямле будзе спрыяць далейшаму развіццю гэтага віда мастацтва не толькі на тэрыторыі Брэсцкай вобласці, але на тэрыторыі нашай краіны. Беларуска-украінскім праектам «Народная творчасць без межаў» прадугледжана цэлая серыя майстар-класаў. І зараз вы можаце назіраць за тым, як маларыцкія майстрыхі дзеляцца вопытам з суседзямі-украінцамі. У Маларыцкім доме народнай творчасці беларускія майстры ткацкі вопыт назапашвалі гадамі. Навучанне пачалі з самых азоў, наладжвання кроснаў і падрыхтоўкі нітак. Працэс доўгі і складаны. Учиться надо долго, потому что всякие бывают нюансы при самой заправке, при ткачестве и разные технологии ткачества. Для того, чтобы я себя назвала, что я уже умею ткать, то это надо изучить не одну технологію. Це мистецтво для мене зовсім не знайоме. Зовсім. Я навіть не бачила ніколи, як цим займаються, ні цих станків, нічого, ні бабусі в мене не ткали, ні родичі. То і в цьому складність заключається. Багато нових термінів, багато всього нового. Можливість навчати дітей чомусь такому новому і забутому, тому що це ремесло, яке забувається, а хочеться, щоб про нього наступні покоління пам'ятали і не забували його. Працягнецца серыя майстар-класаў ужо ў Валынскай вобласці, а ключавым элементам усяго праекта стане правядзенне міжнароднага пленэра ткачоў у Маларыцы і фальклорнага фестываля ў Ратнаўскім раёне. З'яна Мішук, Сергій Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».